Брэшчына разам з усёй краінай адзначыла галоўнае дзяржаўнае свята – Дзень незалежнасці Рэспублікі Беларусь. У шэрагу урачыстасцяў, прымеркаваных да гэтай знамінальнай падзеі, узялі ўдзел і нашы карэспандэнты, расказвае Юрый Печвар. Пасля правядзення рэспубліканскага рэферэндуму было вырашана адзначаць Дзень вызвалення і Дзень незалежнасці ў адзін дзень, 3 ліпеня. Гэта сімвалічна, таму што менавіта салдаты Вялікай Айчыннай залажылі падмурак нашай незалежнасці. Менавіта яны вызвалілі краіны і народы ад нямецка-фашысцкай навалы. Ветэраны заўсёды адны з галоўных удзельнікаў гэтага вялікага свята. Першым месцам, дзе прайшлі ўрачыстасці, была плошча Свабоды ў абласным цэнтры. Объявление Дня независимости, он для меня равнозначен как День Победы. Потому что в День Победы был освобожден весь Советский Союз, а в этот день был освобожден от немецкого, так сказать, присутствия все белорусы. Для пасляваенных пакаленняў Дзень незалежнасці – гэта гонар за сваю краіну, пажыццё падзякі ваеннаму пакаленню, прыклад служэння радзіме і вернасць ідэалам дзяржавы. Празднуем 68-ю годовщину освобождения Республики Беларусь от немецко-фашистских захватчиков. И эта дата возникла тогда, когда был освобожден город Минск. В принципе, это наша столица. И каждый гражданин нашей республики горд, что именно вот эти две даты совмещены. Для меня это символ такого национального возрождения государства. И одновременно вот эта гордость за нашу великую историю, за наше прошлое. И вот такой оптимизм, вера в будущее, в замечательное будущее, что в принципе за эти годы мы ведь столько много прошли тяжелых моментов, и мы справились вот со всеми ситуациями. И я думаю, что и в будущем мы будем, в общем-то, достойно представлять свою страну на мировом уровне. Па традыцыі заўсёды гэты дзень святочныя мерапрыемствы праводзяцца і ў мемарыяльным комплексе Брэсцкая крапаць-герой. Гэта даніна павагі і памяць аб тых, хто не вярнуўся з той войны. Никто сейчас не будет оспаривать того факта, что именно за счет терпения, трудолюбия наших белорусов, с подачи нашего президента страны, мы в 90-х годах, вот той разрухи, которая была в 90-е годы, пришли к тому состоянию, когда мы можем сказать, что да, страна состоялась, страна приобрела свою независимость, она выстроила свою экономику, и страну, как бы там ни было, но воспринимают все далеко-далеко за пределами нашей родной Беларуси. Закончыліся ўрачыстасці ў мемарыяльным комплексе праходжаннем ротаганаровай варты воінаў брэсцкага гарнізона. Юрый Печвар, Александр Крывецкі, абласныя навіны, Брэст.